Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, пятніца, блізка да апоўдня, а значыць у нашай студыі палітык і блогер Александр Кнырович. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы. Як заўжды, чакаем вашы лайкі, чакаем вашы дызлайкі, чакаем вашы пытанні, рэакцыі, меркаванні у чаце трансляцыі. Мы за ім сочым, усё адэкватна і тое, што мае дачыненне да справы, зачытваем. Пакуль вы збіраецеся побач з экранамі, збіраецеся глядзець гэтае відэа, нагадаю вам пра яго канцэпцыю каротка. У Александра ёсць уласны YouTube-канал, які называецца Кнырович. Там ён у чацвер публікуе нейкае сціслае, ёмістае відэа пра звычайна нейкую эканамічную, але часам і палітычную з'яву, якая мае дачыненне да кожнага, да беларусаў. Учора там было відэа, я так разумею, пра тое, як нам хлусіць прапаганда. Ну, я прапаганду рэдка читаю, калі шчыра, але некаму яна такі хлусіць, да, Александр? Ну, мне приходится по працы, ведаеце, я ж не тому, что я сам жадаю почитать, як там как бы добра жывецца ў краіне. Што вам за ўрэднасць, як кажуць, выдаюць за шкоднасць? Ну, вы ведаеце, падзяку, толькі падзяку, вот, на словах і не болей за тое. Окей, а ў пятніцу, вось сёння мы гэтае відэа разгортваем як цукерачку і адказваем на вашы пытанні з гэтай нагоды. Таму вось пакуль у Віцебску пачынае грымець на весь свет славянскі базар. Слухайте, вы чуеце праз акно, далятайце. Нам прыйшлося ўсё за это самае, бо грыміць там. Ці то навальніца, ці то славянскі базар, што называецца. Дарэчы, можам крыху нават са славянскага базара пачаць, таму што ну, направду, адной з самых абмяркоўваемых тэмаў на мінулым тыдні была вось гэтая тырада Лукашэнкі пра тое, як ён стаміўся ад вот это вот всего, што ліпень быў цяжкі месяц, і што вот ён вырашыў у правінцыі крыху адпачыць, да, ну, бальнічны, не бальнічны, нешта такое. І вось славянскі базар. І Лукашенко выходзіць на трыбуну і зноў пачынае скардзіцца Александр. Ну, не тое, што скардзіцца, а як бы так марыць услых. Да, давайте крыху паслухаем. Как бы кто-то не пытался заглушить и преуменьшить значение нашего фестиваля, ничего не получается. Он гремит на всю планету. Мы, бачыце, дзеля вас, шановныя слухачы і гледачы, так показали Лукашенку, што і не показали его нават. Каб у вас ніякіх рэфлексаў не адбылося ўнутры, да? Ну, але вось бачыце, вот выйшаў да людзей, да? І пра што ён кажа? І зноў нейкія ворагі, і зноў хочуць растаптаць нашу спадчыну. А яна, направду, калі шчыра, як мне здаецца, нікому не патрэбная, акрамя расійскіх турыстаў і, уласна, удзельнікаў гэтага славянскага базара, грыміць, вот марыць, вот хоча, каб грымела па ўсёй планеце, а не грыміць. Чуеце, Александр, у гэтым тугу ізаляванага, хворага, старога чалавека? Ну, вы ведаеце, для мяне, я ж не глядзеў, што там было на славянскім базаре. Ну, фактычна, я вам самае галоўнае даў. Гэта ўжо увесь. Слухайте, я паглядзеў той, як адбываўся канцэрт на свята на 3 ліпеня у Мінску, каля стэлам. І ведаеце, што мне было цікава? Там было заявлена, ну, галоўныя хэдлайнеры гэтага фестываля. Ну, не такого, як славянскі базар памене, але ўсё ж такі з фестываля. Хто там был галоўныя хэдлайнеры? Хор Турэцкага, Пелагея і Майданаў. Чаму я глядзеў? Таму што мне было вельмі цікава спаедзенні з Майданаў пра сарматушкі ляцяць на штатушкі ці не. Не спеў. Это есть такая песня, да, реально? Конечно. Как бы так, ну, слухайте, у Дениса Майданова есть такая песня про ядерную зброю, якая летит у США. Вось мне как бы было вельмі цікава, ці будзе яму сорамна за тое, ну, как бы, есть спеваць у Мінску, калека, які кажа, што мы за мир, ці ўсё ж таки не спеў. Вось гэта, ну, некая такая надзея малая. Але калі прыгледзецца, ведаеце, калі у цэнтры сталіцы незалежнай дзяржавы галоўныя два выступоўцы на гэтым канцэрце, гэта сярэдняга класа зоркі расійскай эстрады, Пелагея і Майданаў, а гэта менавіта так, то гэта азначае, што Мінск знаходзіцца ў статусе, ну, Варонежа ці Твіры. Вось так, неяк. Таму, калі мы працягнем гэтую лінейку да славянскага базара, я вам задам пытанне, а хто хэдлайнеры? Так яна працягваецца ідэальна проста.
я не то что працягваецца, яна адтуль направду ідзе, то бок Майданов не уезжает. Адваротны парадак, як бы яна вот адтуль з Віцебска ідзе ў Мінск, там праз Мінск далей па гарадах і весях. Хедлайнеры там, безумоўна, вот гэтыя вот бесконцыя Газмановы з іх бесконцамі вот этими вот офицеры россияне. Пусть свобода воссияет. Пасля хит-парад 60-х. Я хочу заўважыць, што 60-е скончыліся 60 гадоў таму. Супадзенне. 50, да. Вось, але вот хит-парад 60-х. І на што стаялі чэргі, дарэчы, і чэргі вельмі доўгія на блогераў. Вось ход канём гэтага славянскага базара, гэта яны вынеслі ў асобныя канцэрты вось гэтых вельмі папулярных на Ютубе, які сёння пачалі запавольваць у Расіі, вельмі папулярных расійскіх блогераў, Мілана Хаматова, там, ну вот, я не ведаю, хто там менавіта, да, але вось на іх прям вот чарга, як падпісацца за Ціхановскую у 2020-м, да, вот такая вот стаіць там па ўсім Віцебску на гэтых блогераў, да. То бок вот... Ну, па-першае, гэта добра, таму што гэта азначае, што ўсё ж такі здаравейшыя сілы ў грамадстве, ну, без палітычнага гэтага колеру, але яны існуюць, яны не жадаюць чамусьці эстраду 60-х. Я разумею, Лукашенко жадае, для яго і Да, прывезлі. ён падпявае. Напэўна, там і Эдыта Станіславовна, прабачце, яна там... Мне здаецца, што яна ўжо адышла. Вот Леонтьев, Эдита Станіславовна. Не, нам как бы, нам з Віцебска кажуць, што не, яшчэ будзе Эдита Станіславовна. Так вось, как бы, што ўсё гэта вельмі-вельмі добра, але калі гэта круціць па беларускаму дзяржаўнаму ТВ, то гэта не азначае, што гэта глядзяць людзі, а людзі глядзяць блогераў. Гэта добра. Цікава, ведаеце, как бы YouTube-блогеры на сцэне Віцебскага амфітэатра, ці недзе яшчэ, гэта у гэтым есть нешта такое ад Кафкі, такое дзіўнае. Але просто амфітэатр, можа, іх і не пусцілі. Там жа ёсць іншая пляцоўка. Так, ну але ж как бы, глядзіце, ну у любога блогера, у расійскага, калі ён папулярны, заўсёды знойдзецца нешта экстрэмісцкае. Калі ён шчыра размаўляе з сваёй аўдыторыяй, то там заўсёды нешта крацей, мне здаецца, што гэта Грыша недзе не даглядзеў Грыша. Ведаеце? Не, Александр, там все прадюсерскі праект вылезаны. Вось типа Дзім Дзімыча, на якога... Ну, вы не спадзявайцеся на мяне, я не ведаю, хто такі Дзім Дзімыч. Ведаеце, а Вольга Бондарова, вядомая беларуская правакатарка, даносчыца, інфаказачка, ведае і згадала яго ў сваім тэлеграм-канале 38 разоў, здаецца, і 8 ліпеня хадзіла ў суд. Яна? Да, супраць... То бок віцебляне ўсе на канцэрт, на Дзім Дзімыча, яна в суд, на яе падала прадюсерская кампанія расійская, да, якая вот гэтым Дзім Дзімычам займаецца. І, дарэчы, вот я что-то подумал, что мы упустили гэты момент, чамусьці, чым скончыўся гэты суд. Ну, Бондарев на свабодзе ці не? Ну, пакуль. Таму што вось тут мы, дарэчы, можам плаўна перайсці да вашага відэа, да хлусні прапагандыстаў, таму што прапагандысты вакол славянскага базара там схлеснулись не на жарт. Сышліся гэтыя, которые за бабки, ну, супраць тых, якія за пеху. Это гениально, Александр, конечно. Тут нема нават чым крыць вот гэты панч. Вось, але сышліся тыя, хто супраць вось гэтых вось новых блогераў, хто лічыць іх, ну, ненадзейнымі. Ну, вот, так я таксама лічу іх ненадзейнымі. Дзімыч вот в розовом капелюше, да, вот ненадзейны нейкі. Ну, да? там, ведаеце, ну, вот. Апрані зеленую гэтую, как бы, сукенку і гэты блакітны шорты, і вось ужо тебе і ЛГБТ да, конечно, апранаць трэба чырвоную сукенку і зеленыя шорты, калі ты на славянскі базар. Стандарт. Гэта зразумела. Вось. І, карацей, вот некаторая частка вось гэтых прапагандыстаў, яны кажуць, прыберыце іх са славянскага базара, а іншыя кажуць, отваліце ад них, это нормальные чуваки, вот за ними там будущее, да, и вот яны одно вот так вот... Напэўна, гэта вайдзе ў гісторыю. Пачалі месіць. Не ведаеце, была там хлусня, Александр, але цяпер давайте распавядайце. Ну, давайте малую коску наконт блогера. У нас же есть змена законодаўства, у нас цяпер блогеры таксама, як таксістах упарадачылі, іншых упарадачылі, так цяпер у нас... Нармалізавалі. Цяпер у нас і блогеров нармалізавалі, калі вы жадаеце размяшаць рэкламу гэтых блогераў, то цяпер трэба глядзець на спецыяльны спіс, у якім ёсць тыя, у яко можна размяшчаць. А за межамі гэтага спіска нельга.
Все, кропка. Все логично. Ну, згодна, лагічна. Коррупцыйная схема чыстай воды. Конечно. Ну вось, а наконт майго відэо шорашніх. Ну, ведаеце, як вы слушна заўважылі, нармальны чалавек не глядзіць прапаганду і не чытае сайт Беларусь сёння. Але я чытаю чаму? Таму што кожны тыдзень я рыхтую там спіс навін і тым ліку гляжу нармальныя ресурсы, і гляжу, што там напісалі прапаганда. І калі яны хлусяць, так, геапалітычна. Напрыклад, прыляцеў да нас, не ведаю, кіраўнік Эсваціні, і мы налажваем масткі паміж намі. Прыгожа. Ніхто ж не ведае, што Эсваціні гэта вось такая краіна, дзе няма грошай зусім. Схлусілі, што масткі будуць так, у адны бок і там дзесьці абваліцца. Але калі яны пытаюцца гуляцца ў нашу ж гульню, то атрымліваецца вельмі цікава. І вось адна журналістка, Алёна Красоўская, не ведаю, прабачце, не памятаю. Не запамінайце. Вось Александр не запомніл, і вы не запамінайце. Да. Яна выкацила статью, артыкул, где было написано, а наколькі вообще добра жить с белорусской зарплатой у Беларуси и с польской у Польши, и с литовской, конечно, у Литвы. И вот там было реально амаль что вам отказ, да? Конечно. Все это видео про параўнанне ўзроўню жыцця. Яна паспрабавала празмаўляць са мной на маёй мове, на мове лічбаў. І вось гэта была, конечно, падстава для гэтага самого відэо, таму што там было шмат цікавага, і там было, ведаеце, амаль даклада распісана, колькі каштуе жыццё ў Варшаве і колькі каштуе жыццё ў Менску. І у яе атрымалася такія лічбы, напрыклад, там 1000 еўра у Варшаве на нармальнае жыццё. Калі сняць комнату, здымаць, калі плаціць за ежу, за ўсё астатняе, напэўна, нешта яшчэ і малое астанецца. Яна тут амаль дакладна. І ў ёй атрымалася тая ж самая сума 500 еўра для жыцця ў Беларусі. Трохі схлусіла там, але гэта нешта падобнае. Але далей, калі яна пачала разважаць пра заробкі, ось тут пачалося і самае-самае цікавае. У ёй атрымалася так. Так, у Польшы заробак сярэдні 1800 еўра. Але мы не будзем гэта лічыць, таму што змагары, якія з'ехалі ў Польшу, жывуць за 1000 еўра, і то не ўсе. Прогалаць. Піша, мы не будзем лічыць айтышнікаў, яны зарабляюць добра. Далей пытанне. Мы не павінны лічыць гэтых кіроўцаў на цяжкавіках. Мы не павінны лічыць. Мы палякаў не лічым. І так далей. Выкрэсліваем всіх, хто добра зарабляе. І далей атрымліваецца, што тым, хто дрэнна зарабляе, в Польше дрэнна жывецца. Так. І далей там шмат такіх разваг, то бок яна бере, заніжае лічбы у Польшы наўмысна, робіць выгляд, што все змагары працуюць ніжэй за мінімальны заробак. І наадварот, што яна робіць наконт Беларусі. Піша, сярэдні заробак в Мінску 875 еўра. Можа, і так, калі ты параўноўваеш краіну з краінай, то ўсё ж таки не трэба браць сталіцу, трэба браць ўсё ж таки краіну. І калі ты кажаш, што там не трэба улічваць айтышнікаў, то можа і тут таксама не будзем улічваць айтышнікаў, бо яно таксама палічна. То бок, паважаныя сябры, глядзіце гэты відос, там шмат цікавага з пункту гледжання лічб, а калі глядзець на резюме, то 500 еўра – гэта той мінімальны ўзровень для нармальнага жыцця ў Беларусі, гэта сапраўды так. Але ці маюць людзі 500 еўра? Больш за 85% вакансіяў Менску прапануюць суму меншую за 500 еўра. І калі ты глядзіш на гэта, колькі маюць сёння сярэдняя беларуская дамовая гаспадарка, гэта 700 еўра на ўсіх. То бок нармальны беларус зараз мае трохі больш за 300 еўра, і яму не хапае 180 еўра да таго самага нармальнага жыцця, аб яком пішаць гэта самая Алёна у той самай савецкай Беларусі. Але я думаю, што выснова ў яе супрацьлеглая. Конечно, да. Но, відаеце, гэта вельмі цікавая, яна ў маім сердцы, ведаеце. Таму што можна нам карцінку там, дзе пра Верхнюю Аўстрыю ёсць такая у нас?
Хвілінчку, тому що яна, ведаеце, я зацікавіўся, што ж я напісала яшчэ Пра секс-адукацыю, да? Пра секс-адукацыю, так. Я думал, што, напэўна, гэты чалавек пішаць пра эканоміку, але не. Я знайшоў вось такі артыкул. Слухайте, я адразу, мяне стурбавала то, што вы сказалі Верхняй Австріі, а я ж не чытаў лід, я прачытаў заголовок. А давайте почитаем вместе. Секс видео в немецкой школе, в начальной школе на севере Верхней Австрии. А Верхняя Австрия – это немецкая школа для початку? Паважаны глядачы, трымаем. Я тут Е1, 2, 3, 4, 5. Адказ такі: не. Верхняя Австрия находится в Австрии. Австрия. Вот дивно. Сюрприз, понимаете? Глядите. Но калі не жартаваць, калі казаць сур'ёзна, вось гэты заголовок, вось гэты артыкул яна написала, и галоўны рэдактор «Беларусь сёння» выпустила в эфир. Слухайте, але без жарту, реально Верхняя Австрия находится в Австрии. Конечно. Як можа быць заголовок про немецкую школу? Гэта на першай старонке было. Я могу патлумачыць, потому что трэба было наехаць на немцев чарговы раз. А на австрийцаў Беларусь, дарэчы, можете заўважыць, не дужа наезжае, тому что шматлікія бізнес-сувязі. Конечно. Слухайте, я ж не зразумела дыпламатычныя сувязі. Гэта великая палітычная дыпламатыя. Разлік на тое, што ніхто далей за заголовак, у прынцыпе, нават з тых, хто пабачыць, чытаць не будзе. А можна далей пра камбайны на полях? Комбайны на полях. Ну, калі ты глядзіш на гэта, то бок, ладно. А потом ты открываешь там сторонку экономика, и ты бачыш вось такія две навіны, яны ішлі подряд. Ведаеце, яны не ішлі там некія, гэта я сам нацянул. Не, гэтыя две навіны ішлі вось так, одна за одной. Одна и та самая картинка, образ гэты. И написано: в Беларуси убрана почти половина озимого ячменя, и праз там 10 гадзін у Беларусі убрана половина озимого ячменя. А чакайце, які артыкул был першы, а які другі? Вот 10.05. Вось гэта 16.0... Почти 16.42. 16.42 – это так. Третьего, а вы открыли четвертого так. У 10.05. Так. И тому вось даты нема. Так. Вось так гэта выглядае. Што вы будете в этот момент, што у вас нешта з вачыма? Не, ну чому? Бо двоится картинка. Не, ну двоится, але спачатку амаль, а пасля все. Бок, у прынцыпе, тут хаця б зразумела, што так. За рэшту дня і за раніцу четвертага прыбралі все, чего не хапала до половины. Слухайте, а вы ведаеце, я калі паглядзеў унутр, то там у гэтых артыкулаў амаль аднолькавых два розныя аўтары, якія атрымалі грошы за гэтыя два артыкулы. Ну, мы, магчыма, тут можам зрабіць, дарэчы, выснову пра тое, як працуе адмінка СБ Беларусь сёння. Можна падцягнуць нейкую дзежурную карціначку, як бы, і не паріцца з выбарам. Да, так. То бок крыху сэканоміць час. Ну, то бок відэо было менавіта аб гэтым, як, ведаеце, як неякасна працуе гэтая самая прапаганда. Гэта, канешне, на карысць звычайных нармальных псіхічна здаровых беларусаў, таму што калі ты бачыш вось гэтыя картынкі, вот гэтыя высновы, вось гэтую верхнюю Аўстрыю чамусьці у Нямецчыне, незразумела, чаму верхняя Аўстралія таксама не знаходіцца ў Нямецчыне. Ты бачыш працу, але, на жаль, вы ведаеце, вось Белпол апублічыў справаздачу КДК наконт таго, як выконваецца дзяржаўны бюджэт, і там была напісана лічба наконт беларускіх дзяржаўных СМІ. І там напрост напісана, што было запланавана на год 162 мільёны на дзяржаўныя СМІ, але Грыша з Турам не ўлезлі гэтую суму. І трэба было яшчэ дадаць 90 мільёнаў рублёў на год. То бок был план 160 мільёнаў, гэта все з дзяржаўнага бюджэта, напэўна, есть яшчэ іншыя крыніцы. Быў план 160 мільёнаў, трэба было 90 мільёнаў. 250 мільёнаў. Агулам 250 мільёнаў, і вось за гэтыя 250 мільёнаў з кішэняў звычайных Беларусі яны пераносяць Верхнюю Аўстрыю в Нямецчыну. Вось гэта цікава. Таму вось такі відос ён выйшаў учора, там уже больше за 17 тысяч праглядаў. Калі цікава, сябры, я думаю, што кручочки такія Александр закінуў, паглядзіце.
на уласна YouTube-канале Кнырович. А я чаму вас крыху перапыняю, тому што вось мы перад стрымам так абмяркоўвалі, можа быць, не будзем пра каардынацыйную нараду казаць. Да, ёсць вось эта справаздача КДК, Так. ёсць крэдыт, да, вось зноў пачалася гэта крэдытная ліхаманка, Так. і ўжо наўпрост эксперты параўноўваюць з 2011 годам. Да, тому что, ну, а з 2011 годам нічога добрага там не было. Это жорстка, да, згадваць страшна. Але вось задаюць пытанне, Александр, вы галасавалі за Мельнікову? Это кампрамісная фігура или навязаная? Ну, людзі вось мяркуюць, што гэта можа быць кампрамісная фігура, разумееце? Ну, это ж не латушка, это ж там... Не ковшык. Яшчэ одно пытанне. Чаму на выбарах спікера не было альтэрнатывы? Калі не памыляюся, адзіны кандыдат быў не ад вашай фракцыі. Чаму вы не высоўвалі, не вылучалі, але ладно, спікера ад сваёй фракцыі? Ну, вось, карацей, ёсць пытанне пакая. Ну, давайте так. Ну, дзякуй за пытанне. Я ўсё ж таки намагаюся ўсё менш і менш казаць пра каардынацыйную раду, таму што маё стаўленне да яе зараз адмоўна, і ведаеце, мы за 2 гадзіны да пачатку галасавання мы зрабілі афіцыяльную заяву ад блока Прокоп'ева Егорова, як мы ставімся да таго, што произошло. Вы можете об этом пачытаць, і калі казаць вельмі хутка, то тое, што адбываецца, гэта адбываецца падпарадкаванне каардынацыйнай рады Ціханаўскай і Латушка, а гэта азначае, што нічога добрага для дэмакратыі і для дэмакратычнага руху ў гэтым няма, калі казаць шчыра. Што ж датычыцца менавіта выбараў каардынацыйнай рады спікера і віцэ-спікера, то гэта ўсё выглядае так. Паміж вялікімі часткамі кабінетнай большасцю была змова паміж сабой, хто будзе назначаны. Гэта не быў свабодны выбар, яны дамовіліся паміж сабой. Мы ведалі, што гэта такая дамова, і таму мы наўмысна для сябе прынялі рашэнне не ў гэтай пастанове тэатральнай, не ўдзельнічаць ніяк. Но цікава, што не толькі мы, цікава, што тое ж самае вырашылі іншыя апазіцыйныя да апазіцыі часткі каардынацыйнай рады без нейкіх дамоў паміж намі, і моладзевы блок, і блок «Нашая справа» таксама не вылучылі ніякіх кандыдатаў, і гэта гаворыць не аб тым, што мы неяк паміж сабой дамовіліся, такога не было. Гэта гаворыць аб тым, што мы аднолькава ставімся да таго, што робіць кабінетная большасць. Таму Ну, ведаеце, нармальнае пытанне, для чаго мне ісці і прапанаваць кагосьці на пасаду віцэ-спікера, калі я ведаю, што асабістую гэтых самую памочніца, как по-беларуску, асабістую памочніцу Светланы Ціханаўскай ўжо прызначылі на пасаду віцэ-спікера. Уже все вырашана. Таму мы вырашылі не ўдзельнічаць гэтым, і таму адбыліся выбары, які апошні раз я видзеў 38 гадоў таму, яшчэ ў Савецкам Саюзе, адзін чалавек на адную пасаду. Для мяне был такі вельмі яскравы момант, калі мы, ведаеце, у 12 гадзін сканчалася тэрмін падачы гэтых самых кандыдатаў, і до 5 гадзін вечара ніхто не ведаў, а хто вылучаны. Секретарыят маўчаў. Гэта азначае што? Гэта азначае, што гэтыя людзі, якія зрабілі вось такую справу, шукалі спойлеру. Для іх таксама была такая неспадзяванка, што ніхто не стаў гуляцца ў іхнюю гульню. Яны шукалі спойлеру і не знайшлі гэтых самых спойлераў, не знайшлося, ведаеце, Гайдукевіча ці Жыріноўскага, які бы дапамог ім з гэтым сябе там паказаць, што ўсё ж такі ёсць нейкая канкурэнцыя. Таму адбылося так, гэта вельмі сумна, але гэта ўжо адбылося. Маего асабістае стаўленне да Анжэлікі Мельнікавай ці да Станіславы Гліннік няма, тое, што яны удзельнічаюць вось такой гульне, не кажа нічога карыснага для іх, але ўсё ж такі я бы для сябе кажу, давай я пагляджу, што яны будуць рабіць. Потому что гэта ўсё ж таки не, как вы слушна заўважылі, гэта не тая фігура, якая там, калі б гэта быў ўсё ж таки там Латушка ці Коўшак, у меня было бы іншае стаўленне. Можа, Анжэліка пакажа сябе на працягу там наступных там пару месяцаў як вельмі такі добры кіраўнік. У ёй ёсць добры досвед працы у Кока-колы, і таму для мяне ёсць шанец, што яны пачнуць працаваць, і таму няма такога адмоўнага стаўлення. Але я на гэтым самым, на першым паседжанні я задаў 3 пытанні да кожнай з іх. Гэта пытанне вы, паважаныя гледачы, ведаеце. Калі будзе сфармавана грамадская палата,
калі будзе справаздача АПК перад Координацыйнай рады і калі будзе прапанавана стратэгія з 2025 года. Гэта вельмі важнае пытанне, і на гэтае пытанне ні Анжэліка, ні Станіслава не далі дакладных адказаў. Дакладныя адказы былі бы справаздача верасні, тогда-то, тады будзе прапанавана стратэгія, тады будзе зроблена вось гэта. Ніякіх дакладных адказаў не было. Былі такія агульныя развагі аб тым, калі гэта магчыма і ўсё астатняе, якія мяне пакуль не ўразілі, але давайте паглядзім, што яны будуць рабіць. Можа быць, стаўленне да кабінетнай большасці павінна быць нейкіх адмежавана ад таго, што яны будуць рабіць далей. Я не, паглядзім. Але вось такія гульнях, кабінетных гульнях мы не ўдзельнічаем, і гэта не выпадковасць, гэта рашэнне блока. Слухайте, але можна ж канструктыўней сябе паводзіць, на маю думку. Вось вы апынуліся ў парламенце ў меншасці. Так. У квазі прота не ведаю, чым парламент. Давайте будем лічыць парламент. Значыцца, і вы, безумоўна, не першая, не 10-я, не 100-я, і нават не 1000-ная фракцыя ў гэтым свеце, так, якая за ўсю гісторыю чалавецтва і парламентарызму, так, апынулася ў парламенце ў меншасці. Не все яны бразгаюць дзвярыма і мы нікуды не сышлі. Вы не сышлі, але вось гэтых кандыдатаў не вылучалі. А што далей? Будзеце неяк супрацоўнічаць? Давядзецца супрацоўнічаць? Гэта залежыць ад прапаноў. Пакуль Координацыйная рада займаецца тым, што прымае дэкларацыі. Дэкларацыі мяне не вельмі хвалявалі і Координацыйнай радзе другого склікання. Я не падтрымліваў тады дэкларацыі, я зараз стаўлюся да дэкларацыі, устрымліваюся ад таго, каб іх падтрымліваць і не падтрымліваць. Потому что мне не падаецца, што дэкларацыя гэта тое, што з'яўляецца фінальнай кропкай працы Координацыйнай рады. Пакуль няма чаго падтрымліваць, пакуль няма з чым працаваць. Але, Павел, уявіць себе, што мы можам рабіць? Вось там 4 ліпеня пачалі разварочваць беларусаў з мяжы Польша-Беларусь, таму што увялі новыя санкцыі, і за некалькі дзён таму я прапанаваў, што давайте ўсё ж таки Координацыйная рада неяк адрэагуе на новыя санкцыі па пашпарту, на гэта самае ураўніванне ў санкцыях Беларусі і Расіі. І гэты мой прызыў уйшоў у цішыню. Неяк вось гэтая самая кабінетная большасць маі прызывы не ўспрымае як прапанову. І некалькі такіх прапаноў з нашага боку. Яны проста, ведаеце, як так воду пайшлі і ўсё, і няма іх. Таму я не ведаю, якая могла бы быць у гэты момант канструктыўная пазіцыя. Калі будзе нейкі працэс, пакуль у нас няма працэса, пакуль у нас есть толькі словы, ад пачатку слова латушкі, аб тым, што я вам дам другого віцэ-спікера, я вам дам нешта яшчэ. Зараз есть заява Анжэлікі у час гэтага паседжання аб тым, што права меншасці будуць неяк улічвацца. Давайте паглядзім, якая будзе прапанова з пункту гледжання працэса, як яны будуць улічвацца. І калі будзе магчымасць канструктыўнай працы, то, канешне, мы будзем канструктыўна працаваць. Але пакуль, давайте прыклад. Вось мы прымаем статут. Там шмат памылак, дзіўных памылак, ад арфаграфічных да стылёвых. Я адзін раскажу ў вочы на паседжанні гэтай працоўнай групы о том, што паважаны Юрый, Юрый вёў не асабіста да яго, ён тады просто вёў гэта паседжанне, што там ёсць памылкі, давайте мы адзін дзень патрацім на тое, каб нейкі прафесійны рэдактар прачытаў гэта. Адзін дзень, все, у нас будзе іншая якасць. Потым, калі яно выносіцца, я кажу, людзі, нельга так рабіць, у вас там вось здесь памылка, здесь памылка, здесь памылка. На гэта няма ніякай рэакцыі. Таму пакуль справа не ў тым, што мы стаім у позе. А пакуль нам ніяк не прапаноўваюць супрацу, пакуль ёсць стаўленне, большасць мы перамаглі, вас тут не стаяла. Гэта ж палітыка. Трэба ім неяк, значыцца, калі б я быў на вашым месцы, трэба ім неяк выкручваць яйцы. Так, слухайце, калі мы перайшлі на гэту мову, так вось наше невылучэнне кандыдатаў і было гэтае выкручванне яіц, як вы казалі.
Таму што яны апынуліся в сітуацыі, калі усе СМІ напісалі аб тым, што безальтэрнатыўны выбор. І другой пункт, мы выкарыстоўвалі свае права задаваць пытанні. Я задаваў пытанні менавіта наўмысна, нармальна канструктыўнае пытанне. І Анжелікі, і Стасі. І наш Егораў Андрэй таксама задаваў пытанні. І пытанні былі якія? Не адчуваеце ли вы, што ёсць некія супярэчлівасць пазіцыі, калі вы адначасова з'яўляеце падначальнымі Латушкі і Ціханаўскай і адначасова ўзначальваеце Коордынацыйную раду? Вы себе як вы гэты канфлікт павінны вырашаць? Таксама ёсць адказы, там можна паглядзець на Ютубе, яны засталіся. Таму мы выкарыстоўваем нашы магчымасці. Мы не толькі кажам аб тым, што дрэнна зараз, але пакуль няма супрацы. Паглядзім, што будзе далей. Паглядзім, безумоўна. Дзякую вам, Александр, за шчырыя адказы. Давайте з зоны палітыкі пераходзіць да зоны эканомікі. Давайте, больш все ж таки прафесійна. Як мінімум дзве эканамічныя тэмы мы заяўлялі. Гэта справаздача КДК і гэта крэдытная ліхаманка ў Беларусі. Што можна пра справаздачу КДК сказаць? Вось такі документ. Ага. Супер документ. Ведаеце, я яшчэ раз падкрэслю, гэта документ, які з'явіўся ў эфіры дзякуючы працы Белпола. І яшчэ раз вялікая падзяка гэтай арганізацыі за гэтую працу. Калі ты чытаеш гэтыя 100 старонак, ты разумееш, што ўнутры у КДК сядзяць вельмі прафесійныя эксперты. Яны разумеюць, што яны робяць. Там напісана, кожны з старонак гэта скарб. Там напрост напісана: мы жадали продавать калий по $460, мы продали по 188 в 2023 году. Написано. Об этом можно казать. Мы планавалі ўзяць з Беларусьнефці, з Белкалі, з энергетычнай сістэмы прыбытак у бюджэт, і ў нас не атрымалася гэтага, не было прыбытка. МАЗ зжор 450 мільёнаў рублёў не на інвестыцыі, не на будаўніцтва новага завода, а просто на падцягванне гэтых парток. А яны ж, дарэчы, збіраліся будаваць новы завод, мне здаецца. А яны будуюць завод, але за іншыя грошы. 650 мільёнаў ушло просто. Вот вы ведаеце, год таму была нарада у Лукашэнкі, прыкладна год таму, калі ён араў на гэтых самых, на мазаўцаў, на міністра прамысловасці: чаго вы ко мне прыйшлі за грашыма, вы ж павінны былі працаваць у прыбытак, а вы зноў... Ёсць вынік. Ён напісаны 450 мільёнаў. Апошняе папярэджанне з боку Лукашэнкі, і далей толькі ўжо да сценкі. Прайшоў год. І там вельмі шмат такога напісана, такого, я бы так не напісаў, Чалы бы так не напісаў, ведаеце? Там напісана праўда. Калі б з гэтай праўдай працавалі наверсе, маглі рэагаваць, то ў нас была бы зусім іншая эканоміка. Але рэакцыі не будзе. Таму што рэакцыя, яна мусіць быць разбуральная. Для такой сістэмы так. Гэтага дазволіць сабе той, хто наверсе не можа. Так. Падкрэслю, вельмі добрая справаздача. І там напісана аб тым, што давайте выводзіць падаткі на Кока-колу. Таму што Кока-кола – это вельмі шкодны прадукт. Вот у мяне было 3 варыянты. Як на нешта замежнае, як на нешта папулярнае і як на нешта шкоднае. Вот гэта быў мой 3-й варыянт. Я яшчэ раз падкрэслю слушныя думкі таго, хто пісаў. І зараз не буду не жартаваць, я зараз не здзекаюся, таму што там напісана: слухайце, гэта прадукт, які шкодзіць здароўю. Калі мы... Прабачце, паўтаруся. Кока-кола – гэта прадукт, які шкодзіць здароўю. І калі мы вводзім на яго акцызы, як на тытунь, як на алкаголь, як на бензін, гэта будзе адбівацца як? Па-першае, у бюджэце будуць дадатковыя грошы. Па-другое, вытворцы будуць думаць аб тым, як рабіць больш здаровы прадукт. І па-трэцяе, насяленне, якое ўсё ж такі карыстаецца гэтым прадуктам, будзе яго ўжываць меней, бо ён будзе даражэйшы. І ўсе 3 выніка, яны насамрэч добры. Яны насамрэч добры. Таму гэта такі дзіўны момант, але я павінен падтрымаць гэтых КДКшнікаў. І напісана, я не ведаю, там гэтая справаздача выйшла, напэўна, месяц-два таму, магчыма, на наступным годзе так і будзе ўсё ж такі введзены акцыз, і з гэтага будзе нейкі толк для эканомікі. А мне нешта стала трывожна за вейпы паралельным курсам. Канешне. Ізноў навіна гэтага тыдня пра тое, што Наталья Качанова ініцыявала... Як звязаны Наталья Качанова і вейпы? Трэба думаць, трэба шукаць нейкія сакрэтныя сувязі, як бы, да?
Ой, Александр, я памятаю, вось у мяне было інтэрв'ю калісьці з Мікалаем Снапковым, калі ён быў міністрам эканомікі, і я так прадрался на гэта інтэрв'ю, і сидзім мы з ім в кабінеце, і ён выдвигает шуфлятку, достае попелку и достае пачку Ротманс и просто в своем кабинете такі. Ну, я... Хоць у меня был таксама такі так что... вельмі дзіўны досвед. Я у зама облсполкома тое ж самае адбывалася. Прычым кабінет был пракураны, ну просто, ну вось как бы як быццам ён куры кожныя 5 минут. Карацей, але гэта таемна. Таемна. Вот калі ты, да, не, калі ты так, уже застаўся, там нормально, да? Так вось, можа, мы про Качанову не ўсё ведаем. Я до гэтага, да? Можа, яна закрываецца ў сваім кабінеце і давай паріць. А можа, не толькі тытунь? Ну, ладно. Ну, так вейпы. Ага, ну, я зразумеў ваш намёк, але вейпы. Але я цяпер думаю, што, магчыма, гэтая гісторыя скончыцца проста падвышэннем падаткаў на вейпы. Я не ведаю, ну, так. Яны, мне здаецца, ўжо цяпер падакцызныя. Я амаль упэўнены, да, але ну, просто акцыз можа стаць даражэйшым. Окей, ребята, мы вам не забаронім, да? Так. Але, ну, вы ж не хочаце, каб мы забаранілі вейпы, да? Але плаціце тады больш. Я нагадаю нашим гледачам і вам, што калі інфляцыя ў мінулым годзе была 5,7%, то інфляцыя па тытуню была 40%. На 40% падаражэлі цыгареты ў Беларусі. Таму гэты шлях уже пратораны, толькі засталося націснуць. Вейп. Ну так давайте пераходзіць тады да крэдытаў. Давайте. Таму што мне здаецца, што шляхі гэта ў пэўным сэнсе паралельныя, і вось ізноў жа ў каментарах, не падумайце, сябры, я все читаю, все у мяне перад вачыма, і бачу я каментар. У прынцыпе, роўна пра тое, што у мяне ў галаве, але ён уже быў так давно, тут столькі каментароў. Карацей, сэнс каментара быў у тым, што людзі бяруць крэдыты ў разліку на тое, што неўзабаве все лясніцца, і аддаваць давядзецца нейкія дробязі, да, значна менш, аддаць будзе вельмі проста, і гэтак далей. Ну, калі знайду гэты каментар, тут сярод гэтых бесконцых каментараў, то скажу, чый. А, так. Вось, у нас на экране нават з'явіўся гэты каментар. Дзякуй нашаму рэжысёру. Но калі б гэта было прыкметай будучых перамен, я был бы такі вельмі аптымістычны, але ж все ж таки не. Ну, это не прыкмета перамен. Это значит, што беларусы ратуюць свае грошы раз і спрабуюць нейкі гешэфт паймець з... Ну, гэта называецца па-расейску лавіць рыбку ў мутнай вадзе. Ну, в прынцыпе, да, бо яно ж можа і не ляснуць. Ну, мне здаецца, што да выбараў 2025 года, да якіх, ну, хутчэй за ўсё засталося менш за год, але... 7 ці 10 месяцаў. 7-10 месяцаў, да. Там, мне здаецца, яны да 30 ліпеня мусяць прайсці. Так, але ж іх трэба яшчэ прызначыць. Ну, карацей, хутчэй за ўсё рэальна менш за год, магчыма, нічога і не лясне. Уж неяк будуць... Ну, давайте ўсё ж такі, ведаеце, гэтае лясне трэба ўсё ж такі неяк так завярнуць у якія-небудзь такія дакладныя лічбы. Калі мы кажам лясне, то што мы маем на ўвазе? Ну, трохразовую дэвальвацыю. Нема ніякага... А можна зараз гэтую таблічку, там, дзе была таблічка, нема ніякіх сцэнароў трохразовай дэвальвацыі. Зараз я не буду пужаць нашых гледачэй, гэта вот тэарэтычныя расклады Нацбанка, гэта бы яны толькі паказваюць, разлічваюць, наколькі устойліва банкаўская сістэма, і гэта не рэальны сцэнары, канешне, гэта не будзе заўтра. Так? Яны разлічваюць, наколькі банкаўская сістэма Беларусі устойліва, і яна устойліва. Ніякага, ведаеце, банкрутства банкаў ці невыплаты ўкладаў, іх, канешне, не будзе ў Беларусі, але калі мы бачым, як з пункту гледжання Нацбанка могуць разгортвацца ў найгоршым сцэнару нейкія сабыцці, то гэта падзенне, шокавае падзенне там на мінус 9% ВВП, больш за 10% інфляцыі і аслабленне беларускага рубля к долару на 30% у сярэднім за год. Падкрэслю, гэта нерэальнае, заўтра не будзе на 30%. Гэта тое найдрэннейшы сцэнарый, на які разлічвае Нацбанк, і нічога болей за гэта не можа быць наогуле. Зараз у тых умовах, якіх мы знаходзімся. Вось такі сцэнар, таму калі вы разлічваеце, што ў 3 разы лясніца долар, то, канешне, гэта нерэальна, на гэта разлічваць нельга. Але што адбываецца? Глядзіце, у розных краінах ёсць розны ўзровень закрэдытаванасці насельніцтва. І калі мы кажам пра крэдытаванасць насельніцтва, мы павінны казаць пра два тыпы крэдытаў. Гэта спажывецкія крэдыты і гэта на жыллё.
іпатэчны крэдыт, будем казаць так. Цяпер у Беларусі растуць спажывецкія. Да, есть две вялікіх часткі, і зараз, калі мы кажам, што хутка растуць, у першую чаргу, ну, і другія растуць, але ж першую чаргу гэта спажывецкія крэдыты. Амаль на 40, з тэмпам 40% за год, гэта вельмі шмат. Чаму растуць? Таму што яны сталі вельмі лёгкія для атрымання ў банках, трохі спалі стаўкі, там 9,6%, што для мяне, канешне, дзіўна, гэта вельмі нізкая стаўка, але яна ёсць, і людзі бегуць па гэтыя самыя крэдыты. Але што атрымліваецца? Людзі бегуць па крэдыты, і гэта зразумела нармальны паводзін чалавека, а грошай в эканомікі больш, але тавараў не з'яўляецца. Таму што прамысловасць не паспявае за гэта. А гэта азначае, што гэта цісне на падвышэнне імпарту і гэта цісне на курс долара. Я б сказаў, што з'яўляюцца тавары, які не хочацца набываць, а тавары, якія хочацца набываць, яны вот з імі крыху праблемы. Але я разумею гэтых людзей, ну окей, вы вось пра дрэнны сцэнар, да, мінус 30%. Але нават у базавым сцэнары закладзена аслабленне на 10%. Так, ну так, і беларусы, я думаю, яны так мяркуюць. Я взял 10%, да, 10%. Набыць умоўна тэлевізор ці пыласмок на 10% танней, гэта, ў прынцыпе, неблагая ідэя. Вось гэты паводзіны, ну, такі эканамічна адукаванага чалавека, які не разлічвае на некія то, што ён выйграе ў казіно, а разлічвае на тое, што так, я беру, але я разумею, што будзе інфляцыя вышэйшая. Але ж можна і ў казіно выйграць, калі што. Але не ўсім. З такім раскладам, да? Окей, можа быць 10% мінус, але можа быць і 30%. А крэдыт-то ўжо ёсць, ужо гэты гадзіннічак, ён ужо цікае і працуе на чалавека. Слухайте, ну, давайте так, я яшчэ дадам одну інфармацыю. Ведаеце, у ЗША, мне здаецца, лічбы апошнія былі там некалькі гадоў таму, што там закрэдытаванасць была амаль 80% ад ВУП насельніцтва. Уключна і іпатэчныя крэдыты, і спажывецкія крэдыты. Я магу памыляцца, напрыклад, на такія лічбы. У Беларусі гэтая лічба там, напэўна, трохі болей за 20%. То бок, калі б у нас была устойлівая сітуацыя, у нас была б малая інфляцыя, як была в США, звычайна там 2-3%, так? Калі б у нас былі вельмі танныя крэдыты, не танныя, як зараз 10%, а там 4%, так? То гэта был бы нармальная спроба паступовага, нармальная такая прычына для паступовага росту эканомікі. Але мы знаходзімся ў спекуляцыйным таком, ведаеце, некай бурбалкі, і ў нас гэта нездаровы працэс. Ён будзе ціснуць на курс, будзе ціснуць на інфляцыю, і мы бачым, як гэта разгортваецца, і аб гэтым пішуць тыя самыя спецыялісты у Нацбанку. Таму, калі ёсць магчымасць, трэба браць, але сцэнар паміж 10 і 30%. Як бы, калі ёсць магчымасць, трэба браць, але трэба памятаць, што ёсць заўжды верагоднасць, што давядзецца аддаваць. Ну, я разумею, што нашы гледачы нармальныя людзі і разумеюць, што калі яны бяруць крэдыты, то нельга зрабіць сітуацыю горшую за тое, каб вы 30% свайго месячнага дохода аддавалі на гэтыя самыя крэдыты, уключна і іпатэчныя крэдыты. Што нельга зрабіць себе залежным ад гэтых крэдытаў. Я просто хочу нагадаць абсалютна такі святы прынцып не гуляць на апошняе. Вось, што важна, да, як бы, калі ёсць нейкія магчымасці, да, нейкая падушка бяспекі і так далее, можна пагуляцца. Калі няма, лепш жыць і не звязвацца. Сябры, на гэтай, у прынцыпе, такой збалансаванай, нармальнай эканамічнай ноце, я думаю, што мы з Александром сёння развітаемся праз ужо менш, чым 5 хвілінаў. Чык-чырык, бла-бла-шоу з самай якаснай аналітыкай ужо па абсалютна іншых нагодах, аналітыкай ад лепшых людзей беларускага твітара вы ўбачыце на YouTube-канале Еўрарадыё, так што можна проста пераскочыць з аднаго плеера ў іншы і паглядзець нас яшчэ крыху. Ёсць YouTube-канал Александра Кныровіча, там свежае відэа пра тое, як нам хлусіць прапаганда, можна паглядзець яго, падпісвайцеся, стаўце лайкі, дызлайкі, мы вам заўжды радыя. І вам, Александр, мы таксама заўжды радыя. Але час развітвацца ўсё ж такі... А я б не ходзіў, я паглядзеў. Дзякуй вялікі, Павел, і да, паважаныя гледачы, глядзіце, заставайцеся з Еўрарадыё, пераходзьце, калі ёсць час, на канал Кныровіч, ну і не губляйце настрою. Ўсё будзе добра. Дзякуй. Да пабачэння.